Москва ў чаканні канстытуцыйнай рэформы ў Беларусі. Лукашенко абяцае і цягне час. Гэтым разам ужо канец 2021 года. Ды пры ўмове, што змены падтрымаюць беларусы на рэферэндуме. А каб у Крамлі надта не злаваліся, называе Пуціна сваім адзіным сябрам. Ці хопіць гэтых словаў і чарговых абяцанак-цацанак, хіба пабачым ужо неўзабаве. Вітаю спадарства, Сергей Падсасонны з вынікамі тыдня. Беларусы ж не чакаюць цудаў і прагныя да пераменаў ды волі. Вы не спыняецеся і працягваеце выходзіць на вуліцы, каб выказаць сваё цвёрдае «не» рэжыму Лукашэнкі. 155-й дзень пратэста ў Беларусі. Не абышлося без затрыманняў. Пра нядзельныя акцыі Надзея Бельская. Мы разом, мы пераможем! Цуда будзе! Так сённяшнюю раніцу сустракалі жыхары Наваградку. Нягледзячы на снегапад і халады, па ўсёй краіне беларусы працягваюць выходзіць на пратэставыя маршы. Паўднёвы захад Менску 155-й дзень пратэстаў адзначыў прабежкай. Калонамі па дварах прайшліся мікрараёны Лебядзіны і Зялёны Луг. Магутны Божа, пагоня, сцяг, калядны міні-канцэрт зладзіў вольны хор у касцёле Францішка Асіскага ў Новай Баравой. Такую форму пратэсту абралі жыхары Ўруча. Больш за 10 сцягоў разам, бел-чырвона-белыя стужкі на адным са светлагорскіх платоў. А вось так з абрыдлым рэжымам змагаюцца ў Берасці дзённым дваравым маршам. Віцебск таксама верыць у перамогу пад нацыянальным сцягам. Беларусь, freedom, Беларусь, freedom, Беларусь, freedom, Беларусь, лібертат. Надзея Бельская, Белсат. Не толькі Менск і не невялічкая кушка, як казаў абразліва пра пратэстоўцаў Лукашенка. Горадня, Навалукомль, Мядзел, Маладзечна, Бабруйск, Браслаў і спіс можна спадарства працягваць, бо смелыя і адважныя беларусы ідуць і выходзяць на пікеты па ўсёй краіне. Маршы распачаліся на досвітку і не спыняліся да вечара. Вернемся ў сталіцу, у раёне вуліцы Прытыцкага адбыўся дваровы марш пратэсту літаральна некалькі гадзінаў таму. Месца збору трымалася ў сакрэце непасрэдна да яго пачатку. Інфармацыя распаўсюджвалася выключна ў закрытых групах у інтэрнэце. З мэтай бяспекі, бо міліцыя рупліва адсочвае падобную інфармацыю і дасылае сваіх супрацоўнікаў. Нішто не перашкодзіла гэтым разам. Наведаў дваровы марш, на які сабраліся некалькі соцень чалавек, і наш карэспандэнт Алесь Сіліч. Мы знаходзімся ў адным з дворыкаў на вуліцы Прытыцкага, дзе збіраюцца людзі на пратэсны дваровы марш. Інфармацыя, дзе будзе месца збора, не анансавалася загадзя, бо з вядомых прычынаў, каб не прыцягнуць увагу унутраных органаў. І нават сюды я прыехаў крышачку раней, абышоў дамы, паглядзеў, ці не схаваліся тут у падваротнях ужо вядомыя многім мінчанам бусікі з танаваным шклом і без нумароў рэгістрацыйных. Зараз мы падыдзем да пратэстоўшчыкаў, спытаем, чаму яны сюды прыйшлі. Я против лжи и насилия, которое происходит в нашей стране. Против подтасовки выборов. Против того, что творит ОМОН под руководством нашего друга, всем известного. Но Лукашенко, похоже, уходить не собирается. Будет не то, что с синими, зелеными пальцами триматься. Черными будет держаться. Все равно будете ходить, не боитесь? Не боюсь, а что бояться? Ну, крыху перетворились, мне здається, белорусов в партизанов, да? Там вот информация передается по закрытым каналам. Так, бо вельмі жорстко нас тиснуть, но мы не сдадимся. А это кто? Переможем. Это Переможем. ваша сябровка, своячка? А вы скажите пару слов, чему вы пришли? Лепшей доли хочется. Да. Как белорусам легче жилось. Згодны, что улада сама разрабила белорусов партизанов? Конечно, згодна. Але у адным хочу сказаць дзякую за тое, што мы сплаціліся.
бо мы ніколі такімі не былі, як зараз. Мы адзін за аднаго. І паглядзім яшчэ, якая маленькая кучка, яны ці мы. Я думаю, што мы пабедзім. Жыве Беларусь! Мару, про вольную Беларусь, про беларускамоўную Беларусь. Каб мы нарэшце узгадалі пра свае карані, про тое, што мы смелы, мужны народ, про тое, што мы можам, верым і пераможам. І крышачку гаспадарства пра салідарнасць. Беларусы і не толькі выходзяць з нацыянальнымі сцягамі ў розных краінах і на розных кантынентах. Сёння ў Беластоку, Кіеве, Львове ды Осла. Кожную нядзелю таксама і беларусы Варшавы на акцыях салідарнасці з тымі, хто застаўся змагацца за волю. Гэтым разам зрабілі і флэшмоб танец «Єрусалім». Разам з Дзянай Радкевіч перанясемся да землякоў са сталіцы Польшчы. Ужо 5 месяцаў беларусы працягваюць пратэст. Сілавікі, гвалтоўныя затрыманні, судовыя рэпрэсіі. Усё гэта не спыняе салідарнасць. Падтрымаць беларусаў, якія змагаюцца за незалежнасць на радзіме, хочуць беларусы з усяго свету. Яны ў Варшаве, яны ў бяспецы, але думкамі яны з вамі. Здесь в безопасности, нам ничего не угрожает, мы все равно солидарны и готовы поддерживать людей, которые остались в Беларуси. И готовы поддерживать столько, сколько это будет необходимо. Мы немножко там перечисляли деньги в БСОЛ, так, в принципе, поддерживали нашу Ниву, у меня стоят там платежи раз в месяц. Но по большей части это как бы просто какая-то активность в интернете, то есть там, борьба с ябатиками. Амаль увесь час мы падтрымліваем сувязь тым, хто там засталіся, там наш усход. Спявалі за ім разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Калі мы аб'яднаемся адзін за аднаго, і мы зможам перавярнуць гэту старонку і жыць свабодным народам. Жыве Беларусь! Мне хотелось бы выказаць удзячнасць усім беларусам і выказаць, ведаеце што, мы выйшлі на новы ўзровень сардэчных узаемаадносін. І я жадаю усім беларусам захоўваць гэтую сардэчнасць, бо галоўная сцэпка – гэта сцэпка сэрцамі, яе ніякі ОМОН не разбурыць. Мы трапілі на флэшмоб танец «Єрусалім», які танчуць па ўсім свеце, каб аб'ядноўвацца і падтрымліваць адзін аднаго падчас эпідэміі каронавірусу. Але, вядома, для беларусаў гэты танец набыў новы сэнс. Калі яны нешта ладзяць, мы абавязкова адклікаемся. І калі гэта сапраўды песня аб'яднаць людзей і паказаць, што зараз, калі мы маем так, што ёсць коронавірус, зараз, калі мы маем так, што, напрыклад, ёсць якія-то праблемы в Беларусі в жонзе палітычным, і калі гэта аб'ядноўвае, гэта цудоўна. А так мы танчым і за Беларусь. Гаспадарства інфармацыя літаральна з апошняй гадзіны ў Пухавіцкім раёне гарадскі пасёлак Свіслач, партызанская 33, знік 10гадовы хлопчык. Валантэры просяць аб дапамозе, калі гаспадарства штосьці вядома, вам то, калі ласка, таксама дапамажыце. Каля 15-й гадзіны хлопчык зышоў з дому катацца на санках і дадому не вярнуўся. Вяртаемся да галоўных падзеяў тыдня. Усебеларускі народны сход мае адбыцца 11 і 12
лютага. Улады называюць падзею адной з найважнейшых формаў народаўладдзя. Аднак ці гэты сход такі ўсебеларускі і такі народны, як агучвае прапаганда. Жыхары Берасця. Хотелось бы верить, что он является народным. А мечты, как говорится, умирают последними. Даже не знаю. Не интересуюсь. Политикой не смотрю и не знаю. Незаконно, наверное. Что они могут решить? Как думаете, представляет ее народ, как бы нет? Я думаю, что нет. Какую-то часть, может быть, людей представляет, но никакой силы реальной не имеет. Собрание это еще раз покажет, что мы живем в свободной, счастливой и очень-очень, скажем так, приспособленной для нормальной жизни стране. Мы должны это ценить. Не знаю, как он юридически будет оформляться. Нету такого у нас в Конституции органа. Смотря кто туда поедет. Вы же сами понимаете, кого пригласят, те поедут. Если сами проявят инициативу, их туда не пустят. Ну что кто может сделать? Ничего. Дэпутатка Менгарсавета Вольга Цісакова адна з двух дэпутатаў, хто выступіў супраць гвалту карнікаў. Таксама спадарня Вольга хацела скласці паўнамоцтвы, але гэта аказалася не так проста, і таму яшчэ ў верасні заклікала выбарнікаў адклікаць яе, бо не можа дапамагчы людзям. Цяпер з'явілася інфармацыя, што дэпутатаў, якія выступалі супраць гвалту, нібыта не ўключылі ў спіс дэлегатаў на ўсебеларускі народны сход, які мае адбыцца ў лютым. Аднак дэпутатка Вольга Цісакова звязалася з намі і паведаміла, што ўсё зусім не так, і яна ўключаная ў спіс дэлегатаў, хаця адбылося гэта без ейнай згоды. Даведаемся з першых вуснаў, якая рэчаіснасць. Спадарня Вольга Цісакова з намі на сувязі. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадарня Вольга, ідзеце вы на гэты усенародны сход, ці ўсё ж такі не ідзеце? Як выглядае праўда? Получается, что иду. Ситуация сложилась таким образом, что люди, которые увидели новость, что Мингорсовет выбрал 55 делегатов на Всебелорусское народное собрание, а в Мингорсовете 57 человек, они решили, видимо, что 2 человека не было включено, и логично предположили, что это я и мой коллега Павел Владимирович в связи с нашей позицией. Но ситуация обстоит таким образом, что сейчас в Горсовете 55 действующих депутатов, и в полном составе Мингорсовет на внеочередной сессии 6 января сам себя утвердил делегатами. Меня в тот момент на сессии не было, я не знала, как это будет происходить, и узнала все из третьих рук уже после сессии о том, что я стала делегатом. То бок атрымліваецца, што вы не ведалі, без вашай згоды, па сутнасці, з вас зрабілі дэлегата, а вы самі жадаеце пайсці на гэты сход ці не надта? Вы знаете, мне кажется, к этому надо готовиться. То есть на телеканале «Беларусь-1» потрясающе показали репортаж о том, что у каждого делегата есть своя программа по благоустройству города, по развитию местного самоуправления. У меня есть предложение, есть свое видение, но вопрос в целесообразности. То есть неприятная ситуация, что без меня женили. Плюс это было незаконно. То есть мы не можем сами себя утверждать делегатами. Плюс мы не знаем, что меня смущает, мы не знаем повестку этого собрания. То есть с какой целью оно собирается, какие вопросы там будут обсуждаться. И так как я, получается, попала в список, я считаю, что туда надо идти. Мы тут уже много общались с разными людьми на этот счет. Бойкотирование, я думаю, не самое лучшее. Але з іншага боку, многія эксперты гавораць пра тое, што як можна ісці на сход, які арганізоўвае чалавек, у якога літаральна кроў на руках. Александр Лукашенко будзе выступаць і казаць пра мірную Беларусь, Беларусь паяднання, а пры гэтым на вуліцах б'юць людзей, дагэтуль затрымліваюць. Ці гэта не насуперак сумленню ісці на такі сход? Я думаю, дело здесь в другом. Если
я не пойду, у Александра Григорьевича не будет шанса узнать, что ситуация не так, как он себе видит. Ну, то есть там однозначно на Всебелорусском собрании должны быть люди, которые знают ситуацию в стране, которые про это могут рассказать. Потому что не будет меня, не будет Павла Владимировича, то это действительно превратится в какую-то фікцыю. Ну, фікцыя гэта ўжо тое, што адбываецца цяпер у краіне. Гэта адна вялікая фікцыя. Пасля прайграных па сутнасці выбараў чалавек сілай утрымлівае ўладу і робіць яшчэ нейкі сход. Вось вас не пужае таксама той момант, што ўсе тыя ўдзельнікі гэтага сходу будуць улічаныя таксама ў санкцыйным спісе, які ўжо абвешчаны таксама? Да, меня это очень сильно пугает, потому что моя позиция, мне кажется, не заслуживает того, чтобы и то, что я делаю, чтобы включить в санкционный список. Но раз это случилось, то есть я рассматриваю эту ситуацию, что да, выборы прошли, мы с этим сейчас на данный момент ничего не можем сделать. И с тем, что организовывается это собрание, мы тоже ничего не можем сделать. Бойкотировать его не вариант. Туда надо идти и попытаться через эту площадку донести до людей, хотя бы зародить хоть малейшее зерно сомнения, что все не так, как они представляют, все не так, как они думают. Потому что не проголосовав против, мы получим 100% «да», и мне кажется, это может привести к еще более худшим последствиям. Ну, але спадарыня Ольга, вы пойдзеце на гэты сход вось у гэты палац рэспублікі, пасядзіце побач з 2000 ці там каля 3000 будзе удзельнікаў з іншымі гэтымі удзельнікамі. Александр Лукашенко прамовіць, вы паслухаеце, большасць пахлопае уладкі і ўсе разыдуцца. Не мяркую, што там дадуць магчымасць, як на іншых гэтых 5 сходах, якія былі да гэтага, камусьці выказваць. Да, есть подозрение, что будут высказываться только проверенные люди, но если он хочет провернуть какую-то схему, то все равно должно быть хотя бы формальное, но голосование. То есть у меня сейчас возможность будет высказаться, это вот либо воздержаться от голосования, либо проголосовать против. Но это тоже, мне кажется, это высказывание. Это и будет вот. Як пакуль ніякіх выказванняў улады не слухаюць альбо не хочуць слухаць. Дзякуй вам за гэты каментар. Ольга Цесакова, дэпутатка Менгарсавету, якую ўключылі ў спісы Усебеларускага народнага сходу насуперак тым інфармацыям, якія з'яўляліся спадарства ў іншых сродках масавай інфармацыі. І спадарыня Ольга збіраецца ісці, нягледзячы на пагрозу санкцыяў. 155 дзён пратэстаў у Беларусі. Змяняецца іх форма і колькасць, але ёсць тыя, хто ходзіць на маршы яшчэ ад самага іхнага пачатку са жніўня, а цяпер ужо на прагулкі ў дварах. Жыхарка сталічнай Каменнай Горкі, псіхолог Аксана Ткачук паразмаўляла з Белсатам пра ідэалагічную вайну, якую вядуць улады, а таксама пра мэты дваровых пратэстаў ды іншыя эфектыўныя формы пратэсту. Когда происходят аресты за одежду в определенных тонах, за мармелад бело-красно-белый, за что-то такое, что не является причиной и поводом для того, чтобы на этого человека завести какое-то административное и уголовное дело, это показывает, во-первых, что идет идеологическая война в том числе. И когда принуждают сторонников власти к тому, чтобы они участвовали в каких-то похожих на наши протестах, это все говорит о том, что война идет не только на уровне принуждения, запретов, арестов, но и на уровне умов. И поэтому очень важно, чтобы люди с похожей на мою гражданской позицией говорили с остальными и объясняли, чего мы на самом деле добиваемся. Говорили, что мы на самом деле за развитие, что мы не против безопасности, что мы не против стабильности. Мы тоже за эти ценности. Но мы еще хотим правового государства, мы хотим развития, мы хотим жить в будущем в процветающей стране. И мы блюдем интерес
интересы не только свои, да, не только прав и свобод, но и того будущего, в котором мы будем жить сами, и в котором будут жить наши дети и внуки. Это очень важно. До августа этого года, можно сказать, я была аполитичным человеком. Катализатором явилось то, что я была наблюдателем, независимым наблюдателем на выборах. И, конечно, то, как проводились эти выборы, подвигло меня к тому, что я стала участвовать в политической жизни. Потому что настолько нагло фальсифицировать выборы, настолько беспринципно их проводить, было просто невозможно за этим наблюдать. И мы, все наблюдатели, до сих пор общаемся и до сих пор участвуем во всех акциях протеста, которые существуют на сегодняшний день. Те события, которые случились в августе, и выборы, и то, что последовало за выбором, и массовые избиения и задержания, конечно, поспособствовали тому, что народ поднялся. Невозможно было оставаться равнодушным к тому, что происходит в стране. И это была даже не борьба политических сил, а то, как многие сейчас ее определяют, борьба добра и зла, в конце концов. И, конечно, много сделано для того, чтобы заставить народ сидеть дома. Очень много сделано для того, чтобы задушить протест. Но протест задушить невозможно. Можно снизить его накал, можно загнать его в какие-то районные форматы, можно сделать так, чтобы это не выглядело, такими, конечно, большими и красивыми картинками, как это было сразу после выборов. Но надо понимать, что все наши марши – это просто внешнее выражение протестов. Сам протест никуда не делся, и он продолжается в самых различных мероприятиях и форматах. Это и ленточки, это и дворовые марши, и это бойкот тех предприятий, которые работают на систему. Глупо и наивно думать, что, посадив большую часть страны в тюрьмы и осудив их по административным и уголовным статьям, власть может заткнуть рот народу. Если это будет не в таких форматах, как раньше, то в каких-нибудь других. Белорусы – это внуки партизан. Мы партизаны. Мы все равно найдем формы, в которых наш протест так или иначе проявится. И может быть даже хорошо, что революция не победила так быстро. Это дает возможность народу закалить дух, начинать менять положение дел на местах, в школах, в каких-то местных органах власти. Первое, что изменилось, это надежда, что результат придет очень быстро и что победа будет очень быстро. Но как бы далеко она ни была и сколько бы времени она ни заняла, месяцы, год, падение режима неизбежно. И даже если наши 100-тысячные, 200-тысячные и так далее марши, как говорят, наши противники сдулись, но на самом деле они будут приобретать другие форматы, и это то, что происходит сейчас. Я думаю, что главное, что изменилось, это настроение народа, и это даже не пессимизм, а то, что народ понимает, что эта борьба будет долгой и серьезной. И поэтому то, что сейчас происходит вот прямо сейчас, этой зимой, и, возможно, будет происходить в ближайшее время, это накопление каких-то внутренних сил, это продумывание стратегий и тактики, это настрой на длительную и серьезную работу. Понятно, что уровень осознанности народа уже такой, когда невозможно просто прямым давлением, прямыми запретами или репрессиями закрыть людям рот. Мы живем в другое время. Весь мир живет уже по-другому, кроме единичных стран и нашей, к сожалению. Поэтому единственным способом, которым можно было бы вести диалог, это уважительное отношение к протестовцам. Это диалог на равных, да, а не когда приезжают в СИЗО для того, чтобы надавить на тех, кто там сидит. Тогда это было бы возможным. Но власть не понимает, что прямое давление будет вызывать точно такой же силы противодействия. И даже страшные какие-то меры, которые они применяют, пытки, истязания, убийства людей, будет вызывать такой же силой ответное какое-то действие. Поэтому мы будем продолжать, мы будем добиваться еще большей солидарности. І даходзіць спадарства інфармацыя, што нават у гэтыя хвіліны ў шэрагу двароў сталіцы адбываюцца
акцыі адбываецца той самы пратэст, які нікуды не знік і зусім не здзьмуўся. А тым часам увесь свет на гэтым тыдні глядзеў на Злучаныя Штаты. Пратэсты у Вашынгтоне, захоп Капітолія, забітыя і параненыя. Дональд Трамп, які не хоча прызнаваць паразу на выбарах, па сутнасці справакаваў беспарадкі. І хаця 45-й прэзідэнт ЗША паабяцаў гладкую і бездакорную перадачу ўлады новай адміністрацыі, ён па-ранейшаму не хоча прызнаваць сваю паразу на выбарах. У Злучаных Штатах пачалося крымінальнае расследаванне нападу на Капітолій. Дзеянні найбольш актыўных удзельнікаў чакае прававая ацэнка, а ці будзе мець здарэнне ў Вашынгтоне ўплыў на Беларусь? Ігор Станкевіч. Жарсці павінныя ўлегчыся, а спакой адрадзіцца. З гэтымі словамі прэзідэнт ЗША Дональд Трамп звярнуўся да сваіх прыхільнікаў праз адноўлены аккаунт у Твітары. Кангрэс сертыфікаваў вынікі, і новая адміністрацыя прыйдзе да ўлады 20 студзеня. Я зараз засяроджуся на гладкім бездакорным перадаванні ўлады. Цяперашні момант патрабуе ацалення і прымірэння. Трамп, які раней казаў, што ў яго скралі перамогу на выбарах, пасля закалоту ў Вашынгтоне прызнаў паразу і пагадзіўся мірна перадаць уладу Джо Байдену. 6 студзеня ягоныя прыхільнікі ўзялі штурмам будынак Капітолію. У сутыкненнях загінулі 4 чалавекі, 14 паліцыянтаў атрымалі раненні. Сумныя падзеі сталіся сапраўдным падарункам для Александра Лукашэнкі, лічыць палітолог Павел Усаў. Фізычныя сутыкненні, гібель людзей будзе па максімуму выкарыстоўвацца Беларусю, напрыклад, тым жа Лукашенко, я ўжо пра Расію не кажу, дзеля уласнай унутранай расправы з пратэстамі. Лукашенко сапраўды аператыўна адрэагаваў на падзеі ў Вашынгтоне. Маўляў, хто б мог падумаць, што будуць штурмаваць цытадэль сусветнай дэмакратыі. А ўслед за гэтым заклікаў, цытата, невялічкую кучку людзей, якая па выходных ходзіць па Менску, сабрацца ды супакоіцца. Я же вас предупреждал. Плохо, когда они ходят по улице. Еще хуже, когда они идут во дворы. Будет невыносимо, когда они придут в ваши квартиры. Мы не должны это допустить. Поэтому я вас прошу только об одном. Чтобы вы меня понимали и не осуждали сходу. Гэта маніпуляцыі, запэўнівае палітолог Павел Усаў. Аднак папярэджвае, што чым больш новых крызісных і канфліктных падзеяў у свеце, тым менш увагі да Беларусі. Тут мы пакінутыя самі на сябе. І беларусы павінны разумець, што зараз такая эпоха, такая ситуация, что мир дапамагае от силы 2-3 тыдні. Пасля гэтага самі грамадствы павінны вырашаць свае праблемы. Перад самым Новым годам Дональд Трамп падпісаў акт аб дэмакратыі ў Беларусі. У ім гаворыцца, што ЗША не прызнаюць прэзідэнцкіх выбараў Беларусі свабоднымі ды справядлівымі. Гучыць заклік правесці новыя выбары, ды асуджаюцца жорсткія рэпрэсіі, незаконныя арышты і гвалт з боку сілавікоў у дачыненні мірных пратэстоўцаў. Акт дае права прэзідэнту ЗША ўводзіць санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі. Але гэта ўжо будзе прэрагатыва наступнага прэзідэнта Джо Байдена. Ігор Станкевіч, Белсат. І гэтую тэму гаспадарства мы абмяркуем з Ганнай Любаковай, амерыканскі аналітычны цэнтр «Атлантычная рада» з намі на сувязі. Вітаю, Ганна. Прывітанне, добрый вечар. Ганна, гавораць, што Трамп справакаваў, але хто стаіць за падаграваннем вось гэтых амерыканскіх беспарадкаў? Мы, безумоўна, цяпер не можам ведаць, ці хтосьці стаяў за гэтымі беспарадкамі канкрэтна, ці там былі нейкія каардынатары, апроч людзей, якія бралі ўласны ўдзел у беспарадках. Тое, што мы ведаем цяпер, гэта тое, што следствам займаецца ФБР, якое працуе над рознымі версіямі і перадусім расследуе магчымасць таго, што хтосьці з тых людзей, якія ўварваліся ў Капітолій, меў на мэце забойства ці ўзяць у палон кагосьці заканадаўцаў, кангрэсменаў. Таму следства працуе пакуль над вызначэннем матывацыі іхных дзеянняў гэтых людзей. Мы ведаем, што дзесяткі людзей арыштавалі, сярод іх людзі, якія мелі кактэйлі Молатава, і там была закладзена выбухоўка таксама. То бок, скажем так, следства мусіць вызначыць, ці вось хто рыхтаваў гэтыя беспарадкі. Таксама яшчэ амерыканская ўлада расследуюць
як бы магчымую супрацу, так, ці абмен інфармацыі, ці дапамогу людзей, якія былі ў кангрэсе, былі ў капітоліі і удзельнікаў уласна беспарадкаў. То бок гэта вось тое, што зараз распрацоўваецца. Таксама пытанне вельмі важнае. 10 дзён яшчэ застаецца да інаўгурацыі новаабранага прэзідэнта Джо Байдена. А што ў такім выпадку з Трампам? Магчымая ўсё ж такі ягоная адстаўка нават на гэты кароткі час? Вельмі цяжка сказаць, сапраўды тут была гаворка пра тое, што дэмакраты рыхтуюцца так распачаць артыкул імпічменту. Была таксама інфармацыя пра вось гэты пачатак 25-го, так 25-й папраўкі да Канстытуцыі, так магчымасці прымянення гэтай папраўкі, якая азначае, што віцэ-прэзідэнт можа заняць пасаду. Як бы тут пытанне сапраўды, вось 10 дзён засталося, ці варта гэта рабіць, ці не, і ці пагадзіўся віцэ-прэзідэнт заняць гэту пасаду. Калі чалавек мае нейкія палітычныя амбіцыі, то, магчыма, Майк Пенс і не пагодзіцца, так, прынамсі, ён сказаў, што як бы ён пакуль не бачыць так такой патрэбы, таму вельмі цяжка сказаць, да, ці штосьці будзе, ці той імпічмент, ці зноў жа 25-я папраўка. Таму як бы так, пытанне пакуль застаецца. Таксама вось адразу пасля пачатку гэтых пратэстаў з'явіліся ў сеціве каментары нават экспертаў, гаворка пра тое, што тут можа быць расійскі след, расійскія ўплывы, разгойдвання менавіта з боку Масквы, што праўда, вось Марія Захарова пракаментавала і сказала, што Масква тут, як і ў Беларусі, так, такі самы вельмі падобны каментар Захаравай, што мы не будзем умешвацца ў унутраную сітуацыю замежнай дзяржавы, у тым ліку ЗША. Вось гэты момант расійскіх уплываў, наколькі ён моцны? Вось наколькі я пакуль не магу, напрыклад, сказаць пра тое, што нейкія з'яўляліся ўжо версіі пра расійскіх каардынатараў, нападу, штурму Капітолію. І як бы мне вельмі цяжка так пра гэта зараз сказаць, таму што ў нас няма ніякіх глыбокіх доказаў, і гэта занадта рана. З іншага боку, ёсць два факты, якія мы не можам абмінаць. Гэта тое, што, ну, дакладна, так, гэта штурм выгадны Расіі. Гэта факты, мы, мяркую, яго разумеем. Але вось другі факт, гэта прысутнасць Расіі ў ЗША, і гэта таксама ёсць, і мы не можам абмінуць гэтага факту. Вось, напрыклад, зусім нядаўна стала вядома, што Расія, верагодна, стаяла за снежаньскай хакерскай атакай на федэральны ўрад ЗША, і чыноўнікі кажуць, што мэтай гэтай атакі была акурат вось збор выведвальных звестак, не проста там пашкоджанне нейкай сістэмы, а менавіта выведка. Мы таксама можам узгадаць усе гэтыя гады, той жа 2016 год і хакерскія ўзломы пошты Хілары Клінтон, і якія звязвалі з Расіяй. Гэта ўсе фейкі, якія распаўсюджваліся праз сацыяльныя сеткі, праз ботаў, праз інтэрнэт-троляў, праз сеткі вэб-сайтаў. Это зноў жа так звязана ўсё з Расіяй. Вось мэты Расіі ў ЗША і зрэшты ў шмат якіх іншых краінах гэта дэзарыентаваць, гэта вось прамаваць мноства альтэрнатыўных маргінальных меркаванняў, нейкія тэорыі змовы. Мы можам нават казаць пра той же Russia Today, так, RT America у Амерыцы, якая таксама вось гадамі так выдае розныя такія тэорыі змовы, маргінальныя меркаванні, як такія вядомыя і вартыя ўвагі. Так, то бок вось Расія заўсёды была прысутная у ЗША, дакладна. А цяпер перанясемся, можа, крышачку на наша поле беларускае, бо аўтаматычна таксама з'явіліся параўнанні з беларускімі пратэстамі. Сёння 155 дзён пратэстаў у Беларусі, у Вашынгтоне, што, праўда, даволі хутка скончыліся гэтыя пратэсты, і ўсё будзе вяртацца да нармальнасці. Але ці карэктнае ўвогуле гэтае параўнанне Вашынгтон і Беларусь? Параўнання тут, напэўна, няма, бо тут як бы ўсё хутчэй наадварот. Так? Тое, што адбываецца ў Беларусі, тое, што адбываецца ў ЗША. Пачнем з таго, што ў Трампа пальцы-то расціснуліся. І калі ўвогуле мы можам нейкія, там, напрыклад, перавесці гэту сітуацыю, тое, што адбылося ў ЗША, як прыйшлі выбары, і тое, што адбываецца цяпер на беларускай мовы, напэўна, гэта было б штосьці кшталту. Вось, уявіце сабе, ў Беларусі прайшлі празрыстыя выбары, палічылі ўсе галасы, усе органы
органы улады лучна з судовай уладай прызналі паразу Лукашэнкі, абвясцілі пераможцай Святлану Ціханаўскую, а вось Лукашэнка прыхільныя яму дэпутаты ці там асобы з Беларусі, БРСМ вось не прызнавалі паразу настолькі, што спатрэбіўся б штурм будынку ўраду. Але пасля гэтага ўсё ж такі Лукашенко прызнаў паразу і сказаў, што сыдзе. Так? Ну вось як бы гэта настолькі абсурдна, што мы ведаем, так, як праходзяць выбары ў Беларусі, мы ведаем пра фальшаванне, мы ведаем пра тое, што патэнцыйныя кандыдаты былі арыштаваны яшчэ да пачатку выбарчай кампаніі, масавыя арышты адбыліся яшчэ задоўга да вось асноўнага этапу. Тое ж самае да жаданне прадставіць падзею ЗША як нейкае такое справядлівае змаганне супраць фальсіфікацый падчас выбараў, яно не вытрымлівае крытыкі. Зноў жа так, рэакцыя Трампа, яна акурат не на карысць Лукашэнкі. Зноў жа, калі казаць пра падзею ЗША, той жа Трамп ніколі не рабіў спробаў змяніць канстытуцыю. Там не было катаванняў, так, не было вось нейкіх такіх масавых дзесяткаў тысяч чалавек арыштаваных і гэтак далей. Там паважаюць канстытуцыйныя правы і права голасу, правільна? Так што я думаю, это цяжка параўнаць. Яшчэ важная, напэўна, увага, гэта тое, што следства там распачалі ў дачыненні паліцыянта, які ўжыў зброю. У Беларусі ж, як мы ведаем, 0 крымінальных справаў супраць праваахоўнікаў, якія катавалі, якія ўжывалі гвалт супраць мірных пратэстоўцаў. Адзінае хіба падабенства гэта тое, што і Дональд Трамп і Александр Лукашенко не хочуць сыходзіць з пасады. Вось, зрэшты, Александр Лукашенко сам выказаўся на Раство таксама пра гэта і сказаў, што няма нідзе такога міра і спакою, як у Беларусі. Як гэта каментаваць? Ну, ведаеце, тое, што ён будзе выкарыстоўваць падзеі дзесьці яшчэ, у тым ліку ў ЗША, і тым больш у ЗША было чаканае, было прадказальна. Тое самае робяць і лідары КНДР, Расіі, Турцыі. Ён таксама ж сказаў, што якби тыя, хто прыйшоў, вось якби абвінаваціў мірных пратэстоўцаў у дварах, так, што вось яны прыйшлі разбурыць абіцель. Як вы памятаеце, гэта казаў, што вось мы разам павінны давесці да розуму гэтых вось людзей, якія там чагосьці не разумеюць. То бок ён фактычна кажа гэтыя словы, каб легітымізаваць гвалт, арышты, збіццё пратэстоўцаў і як бы вось гэтую рэакцыю так супраць людзей у дварах. І гэта толькі як бы паказаць сябе як такога абаронца гэтага кавалачку зямлі, як ён любіць казаць. Я думаю, гэта толькі паказвае тое, што ён баіцца, ён бачыць, што пратэсты не спыняюцца, што людзі змянілі фармат і будуць змяняць яго. І вось карысць, да, эфектыўнасць раённых і дваровых пратэстаў, яна ёсць. І ён вось відавочна хвалюецца праз тое, што ну, крызіс, ён сістэмны. Ён не ў адной нейкай сацыяльнай групе, ён датычыць розных абсалютна як бы частак, скажем так, нашага грамадства. Па-першае, гэта і прававы дэфолт, гэта і недавер да дзяржавы, гэта вось крызіс такі улады. Так Лукашэнку не лічаць легітымным, не прызнаюць выбары. Гэта эканамічны крызіс, які нас чакае так яшчэ больш. Вось мы бачым, да, што Лукашенко ўжо пачынае паднімаць падаткі, павялічваць падаткі. Ну, то бок мы спаўзаем так у такі фінансавы эканамічны крызіс. І як бы пратэсты зноў жа праз усё гэта так яны не спыняюцца, нягледзячы на ўсе гэтыя прадказанні і недавер, што прыйдзе зіма, яны знікнуць, людзі пойдуць па дамах, і гэтага не адбылося. Вось, то бок і тут, разумееце, яшчэ што адбываецца вакол, так, вось дзейнасць Святланы Ціханаўскай і іншых прадстаўнікоў дэмакратычнага руху, якія, скажем так, працуюць на міжнароднай арэне, заклікаюць замежныя так краіны так да ціску, і гэта ціск таксама адбываецца, і гэта і санкцыі, і то, што зрэшты ЗША таксама так прынялі акт аб дэмакратыі, і санкцыі супраць і КДБ, і АМАПу, і
асобаў з міністэрства ўнутраных справаў, то бок гэта ўсё нарастае. Так вось цяпер гэтыя гаворкі пра адмену чэмпіянату, які такая як бы прэстыжная рэч, якую напэўна Лукашенко ўсё ж такі не Ганна, так, чэмпіянат яшчэ сёння будзе гучаць у нашым эфіры, але ў мяне таксама яшчэ іншае пытанне напрыканцы нашай размовы ўжо, бо Александр Лукашенко даў вялікае інтэрв'ю тэлеканалу «Расія-1», яно вось літаральна сёння з'яўляецца, бо могуць глядзець гэта гледачы ўжо там рэгіёнаў Расіі, далёкага ўсходу, і ўжо ідзе цяпер, напэўна, ў гэтыя хвіліны. І пра Амерыку, вось што ён кажа: будзем імкнуцца наладжваць з імі адносіны, мяркую, што яны хочуць, а не хочуць, дык захочуць. Вось што гэта не хочуць, дык захочуць? Гэта што, Александр Лукашенко будзе неяк змушаць Вашынгтон да дыалогу? Ну, я думаю, тут магчыма вядзецца гаворка пра амбасадарку, пра Джулі Фішер, якая мае прыехаць у Беларусь, ці нейкім чынам так пачаць сваю дзейнасць у якасці амбасадаркі. І тут, напэўна, Александр Лукашенко плануе нейкім чынам выкарыстоўваць так гэты факт. Калі яна ўсё ж такі даедзе да Беларусі, то яны могуць там нейкім чынам змушаць яе да таго, каб яна, напрыклад, не крытыкавала так праз тое, што вось яна будзе баяцца крытыкаваць, праз тое, што ее могуць з краіны зноў выслаць, так. То бок, магчыма, гэта вось у гэтым плане, так, гэта пагроза. З іншага боку, Лукашенко заўсёды так пагражае, ён заўсёды кажа, што вось мы вам пакажам, але ў выніку паказваць усё ж такі яму. Таксама яшчэ адно пытанне пра Святлану Ціханаўскую. Ён кажа, што ўсім гэтым запраўляюць там выведкі Літвы, Польшчы, пра Украіну вельмі асцярожна выказваецца, але агулам падсумоўвае, кажа, ўсім гэтым запраўляюць у ЗША. Вось што на гэта адказаць? Я не ведаю, ці штосьці тут можна такое адказаць як бы разумнае на ўзроўні, таму што ўсё ж такі Святлана Ціханаўская палітычны суб'ект, якая зараз вядзе самастойную палітыку. Польшча, Літва, ЗША не кіруюць ёй. Гэта хутчэй, напэўна, тут трэба паглядзець Лукашенко ў люстэрка, які чалавек, які ўвесь час стараецца неяк там прыміліцца да Владимира Путина і як бы будуе сваю палітыку так у залежнасці ад таго, што кажа Владимир Путин. Вось таму тут, напэўна, ведаеце, ёсць такая прымаўка: на варе шапка гаріць. Так, вось, напэўна, тут хутчэй гэта. Ну і плюс, спроба паказаць, спроба вось зменшыць вагу Святланы Ціханаўскай як самастойнага суб'екта палітыкі, як чалавека, які здолеў вырасці на вачах фактычна і зараз збудаваў каманду вакол сябе і зараз вядзе вось такую незалежную, досыць эфектыўную палітыку, про якую я казала трошки раней. Так, это ўсе санкцыі і акт аб дэмакратыі і так далей. Так, то бок это таксама заслуга Ціханаўскай. То бок это вось магчымасць яе ачарніць, так, і вось зменшыць ейны ўплыў. І Святлана Ціханаўская сустрэлася з такой колькасцю лідараў толькі за апошнія месяцы, што Александру Лукашенку гэта не снілася за 26 гадоў ягонай кар'еры. Прычым сёння ў гэтым жа інтэрв'ю ён гаворыць пра тое, што адзіны ягоны сябар гэта вось якраз Владимир Путин. Дзякуй за гэтую размову. Ганна Любакова, экспертка з аналітычнага цэнтру «Атлантычная рада», маёй і спадарства госцей пра амерыканскую тэматыку, а вось абяцаная тэма чэмпіянату свету па хакею ў Менску. І, магчыма, як кажуць адзін за другім заходнія палітыкі, ён не адбудзецца. Святлана Ціханаўская заявіла, што калі чэмпіянат не перанесуць, то многія зборныя яго прабайкатуюць, бо тут цытата: большасць краінаў не жадаюць удзельнічаць у палітычным шоу Лукашэнкі, пакуль у краіне больш за 160 палітвязняў і тысячы сядзяць у турмах, ні аб якім спартоўным свяце не можа быць мовы. Выказаўся спадарства і сам Александр Лукашенко, і вось што ён кажа: мы асабліва не парымся, пройдзе, не пройдзе, але падстаў, каб ён не прайшоў, на міліметр няма, гэта будзе ганьба поўная, кажа ён. А Юлія Цяльпук працягне тэму. Коронавірус не адступіў. Свет перажывае другую хвалю захворвання. Правядзення ў такі час міжнароднага форуму, у тым ліку чэмпіянату свету па хакеі, грашовыя страты для краіны-пляцоўкі. Выгода обычно бывает связана с
какими-то денежными поступлениями от приезжающих в страну болельщиков, туристов. Сейчас, естественно, доступ на трибуны будет лимитирован, и заработать на этом невозможно. А ведущие европейские страны, любят считать деньги все-таки. Напрыклад, Чэхія і Славакія з гэтай прычыны не хочуць прымаць у сябе чэмпіянат па хакеі. На пару з Беларуссю ў Менску імпрэзу сёлета мелася праводзіць Латвія. Адмовілася ад супрацы з прычынаў палітычных. За ёю хакейныя клюшкі склала каманда Даніі і заявіла, што гэта кансалідаванае рашэнне са Швецыяй, Нарвегіяй і Фінляндыяй. Ад міжнароднай федэрацыі хакею чакаюць пераносу імпрэзы з Беларусі. Адмена чэмпіянату свету сталася б псіхалагічным ударам персанальна па Александру Лукашэнку, для якога хакей больш, чым хоббі. Прыхільнікі пераменаў у Беларусі за моцнае рашэнне Федэрацыі па Беларусі. Ёсць і іншыя меркаванні. Я думаю, что люди не будут против. Сейчас, по крайней мере. То есть это не такая большая жертва потерять чемпионат, нежели то, что происходит. Чемпионат и то, что происходит в республике, одно другого не касается, так, если брать. Но весь спорт, наверное, заполитизирован уже, и поэтому получаем такой результат. Какой-то бюджет, наверное, поступает в нашу республику. И люди же готовы были к этому, чтобы у нас был чемпионат. Але людзі не былі гатовыя да такіх падзеяў у дзяржаве. Да кіраўніка Сусветнай федэрацыі хакею Рэне Фазеля звярталіся сярод іншых спартоўцы з Беларускага фонду спартовай салідарнасці ды праваабаронцы. Адна з прычынаў – гэта магчымая датычнасць старшыні Федэрацыі хакею Беларусі Дмітрия Баскова да забойства абаронцы аднаго з менскіх двароў Романа Бондаренкі. Чемпионат мира, на мой взгляд, в любом случае будет проведен. В Беларуси или нет, в том числе, пока ответа нет, мне кажется, что все-таки он будет перенесен из нашей страны. Вырашаючы лёс форума, федэрацыя мае ўлічыць рашэнні вялікіх хакейных дзяржаваў Канады і ЗША. А ў Еўропе слова застаецца за Нямецчынаю і Чэхіяй. Юлія Тяльпук, Белсат. Працягнем абмяркоўваць тэму з палітычным аглядальнікам Віталем Цыганковым, які з намі на сувязі. Вітаю вас, спадар Віталь. Добрый вечер. Александр Лукашенко у інтэрв'ю «Расія-1» кажа, што асабліва не парыцца наконт пераноса гэтага чэмпіянату. А як бы вы яму раілі, парыцца ці ўсё ж такі не парыцца? Я думаю, он, конечно, не прикидывается, коли казать так само такой не самой формальной лексикой. Безумовно, хоккей для него это такая дорогая, любимая цацка, и чемпионат проходит не так часто, всего другие раз в истории он мог бы пройти в Беларуси, будем говорить так, ці может пройти в Беларуси, але відавочна, что для Лукашенко это важно и особисто, и политично, и он той человек, який любіць вот такие менавіта цацкі, як я выразился, ён любіць менавіта гэты конкретный вид спорта. Вось, і зараз, напрыклад, на гэты Новый год не прайшло такого каляднага турніра, па многіх прычынах. Тут перш за ўсё ковід, але, напэўна, былі і палітычныя прычыны, пра гэта не пісалі. І відавочна, што вось гэта такая традыцыя, калі Лукашенко, ледзь рухаючыся апошнія гады уже выходзіў на лёд, і яму гэта стала часткай яго жыцця. Гэта то хобі, без якога, конечно, яму будзе вельмі балюча, калі казаць чыста нават пра асабістае ўражанне, а не толькі пра палітычную плевуху, якую натрымае, калі хакейны чэмпіянат не пройдзе ў Менску. Вось таксама трохразовая прызёрка Александра Герасіменя, прызёрка алімпійскіх гульняў, гаварыла пра тое, што вось гэтае увогуле паўстанне спартоўцаў, якое адбылося у Беларусі, гэта было таким ударом под дых для Лукашэнкі. А чым стане перанос чэмпіянату свету для Лукашэнкі, як мяркуеце? Я, дарэчы, згодна з гэтай думкай. Александре, паколькі спартоўцы па адрозненні ад творчай інтэлігенцыі, ад журналістаў, магчыма, ад часткі рабочых, студэнтаў, якраз была тая катэгорыя, якая да 2020 года ніяк не выказвала свае палітычныя меркаванні, скажем, за свабоду, супраць гвалту, супраць улады фактычна існуючай. Так што гэта сапраўды быў моцны удар, і хакей таксама стане такім дастаткова моцным. Іншая справа, што Лукашенко, напэўна,
ўжо рыхтуецца да таго, што можа адбыцца. Гэта не тое, што так здарыцца выпадкова. І часы змяніліся. Зараз не 1936 год, калі прайшла Алімпіяда ў фашысцкім Берліне, і калі яшчэ не было тых жахаў, які потым ператварыўся нацыянал-сацыялісцкі рэжым, але ўжо прымаліся пэўныя законы, там супраць габрэяў ужо пераследавалася апазіцыя, пакуль не все грамадзяне, менавіта там камуністы, сацыял-дэмакраты, і ўжо можна было, так сказаць, прымаць нейкія рашэнні, але былі іншыя часы. Але гэта легло такой чорнай плямай надоўга, вось, што людзі прыехалі в Берлін, як ні ў чым не бывала. Цяпер у Беларусі такі рэжым, які збівае людзей зверскі, які саджае ні за што, паводле якім поўна палітычных зняволеных, у якім просто за там кавалак фарбы, за пару напісаных словаў на асфальце даюць тэрміны, за тое, што там нехта зняў з амонаўца балаклаву. Гэта не можа быць незаважаным. І калі, умоўна скажем, мой прагноз, што все-таки в Менск асноўныя зборныя не прыедуць і турніра не адбудзецца, то уявіце, калі б што-то здарыцца і все-таки ён адбыўся, это был бы вялікі сорам для Еўропы і ўсяго свету. Вось акурат сёння 5 месяцаў з моманту забойства Александра Тарайкоўскага. Зрэшты, таксама адбылася акцыя памяці, і пра такія рэчы павінен памятаць кожны беларус і памятаць увесь свет. Зрэшты, таксама Святлана Ціхановская гаворыць пра тое, што не прыедуць, нават калі адбудзецца, большасць не прыедзе. Вось тое, што і вы кажаце. Александра Герасіменя пра гэта таксама сёння зрабіла заяву, што проста-напроста не прыедуць у Беларусь спартоўцы. Александр Лукашенко сёння хацеў бы крышачку ад спорту змяніць тэму ў палітыку, бо гэта неадвязна. У інтэрв'ю тэлеканалу «Расія-1» выказваўся наконт Владзіміра Пуціна і сказаў, што яны ў адной камандзе гуляюць разам. І пры гэтым яму было вельмі цяжка назваць іншых сяброў апроч Пуціна. Таксама гаварыў пра тое, што гэта адзіны сябар у яго існуе, падтрымлівае яго і нібыта беларускі народ, але канстытуцыйную рэформу не спяшаецца праводзіць Лукашенко. Паверыць у гэтую сяброўскую любоў Пуцін у Крамлі, ці гэта яго вельмі раззлуе? Я думаю, не разлуе. Путин, я думаю, з нейкай там іроніяй альбо пагардай глядзеў ці чытаў гэтыя радкі. Сам Александр Лукашенко не так давно таксама в інтэрв'ю заяўляў больш шчырым, часам ён бывае шчырым, што сяброў у палітыцы няма. У яго сяброў няма. І в адрозненне, дарэчы, ад звычайных, скажем так, нармальных людзей, яго няма сяброў увогуле, бо у многіх з нас ёсць сябры, у каго са школы, у каго з інстытуту. У яго не толькі, магчыма, таму што ён займае такую пасаду, магчыма, за нейкай спецыфікі яго характару, но яго сяброў няма. Пра гэта таксама ён у інтэрв'ю гаварыў. Тое, што ён весь час кажа, што яны з Расіяй в адной лодцы, гэта мае, конечно, вялікі такі палітычны сэнс, палітычнае значэнне для яго. Ён пачынаў гаварыць з самого пачатку крызісу, калі ён хістаўся найбольш ад жніўня і верасня, вось, паколькі хоча, скажем, аб'яднаць сябе з Расіяй. Он казаў, што напад на Беларусь, маючы на ўвазе на сябе, напад на Беларусь, гэта напад на Расію. Тым самым ён, каб апынуцца в адной лодцы, каб Расія яго абараняла, каб паказаць, што ён там нейкі зноў перадавы аплот, як ён выказваўся, што яны вось пачнуць з Беларусі, а потым пойдуць на Расію, потым гэта каляровая рэвалюцыя, гэта все будзе в Расіі, няўжо вы не бачыце, што гэта пачнуць з нас, а потым закончыць вамі. То бок, каб Масква баялася гэтага, і Масква, каб адпаведна прымала захад, дапамагала Лукашенку. Але Москва, спадар Віталій, Александру Лукашенку Москва абяцала дапамогу, але таксама патрабавала вось гэтай канстытуцыйнай рэформы, якую Александр Лукашенко абяцаў спачатку праз некалькі месяцаў, да канца года. Быў гэты усебеларускі народны сход абвешчаны, усе чакалі ад гэтага сходу нейкіх зменаў, і раптам сёння гаворыць пра тое, што пачакаем да канца года, і то пры ўмове рэферэндуму. Гэта што, проста гульня ў ката і мышку і адцягванне часу?
Вы так забавно, лес не оговорились, всебелорусский народный хор, лес не сказали, мне так сподобалось. Это был бы новый мем, можно запустить его в интернет. Ну, будуць кляскаць так уладкі, што як хор будзе, напэўна. Да, белорусский народный хор, это вельмі добра, адпаведна гэтаму, скажем, мерапрыемству. Не, ну, конечно, шмат зараз разважаюць про тое, што ці кідае Лукашенко Пуціна, то, што ён свае абяцанні не выконвае, абяцанні, якія ён нібыта даў там падчас сочинскай сустрэчы, вот абяцанне гэтай канстытуцыйнай рэформы. Я б не стаў так радыкальна. Но і Москва, в прынцыпе-то, яна, ніхто, напэўна, не павінен думаць, што она так шчыра хоча дэмакратычных пераменаў, канстытуцыйных пераменаў Беларусі. Ёй як бы гэты былі дадзены абяцанні, бо Москва бачыла, што Беларусь кіпіць, Москва бачыла, што ёсць пагроза хаоса, таму сказала Лукашенко, рабі хутчэй што-небудзь, каб вось гэта ўсё спыніць. Як Лукашенко зараз, ну, я на сваю думку, ён думае, што трошки ўсё, скажем так, супакоілася, не так ужо страшна, так можна, як заўсёды, быць гаспадаром свайго слова, то бок сам дал, сам і забраў. Гэта ён у сваёй гісторыі робіць не так рэдка, і нават з Москвой, і кожны раз аналітыкі кажуць, ой-ой-ой, што Москва зараз зробіць, а нічога. Ён падманывае, ён кідае, а Москва только уціраецца і далей. Ясна, што у Кремля ёсць жаданне перастаць з ім, скажем, ну, перастаць бачыць яго на пасадзе кіраўніка Беларусі, там, легітымнага ці не. Ясна, хочацца Москве, каб былі больш прагназуемыя, каб не гэты чалавек, які всіх даўно раздражняе, у тым ліку Кремле, каб была сітуацыя больш прагназуемая і, магчыма, каб прарасійскія сілы мелі, ну, скажем, фракцыю ў парламенце, гэтак далей. Ну, але кожны раз, вот як чаму яны дапамаглі яму фактычна ў жніўні і, скажем так, рытарычна і палітычна, і нават у пэўным сэнсе ваенна, калі сказалі, што мы свой резерв там можем до межу Беларусі паслаць. Таму што яны спалохаліся, што та рэвалюцыя, якая наспевала в жніўні, она можа прывесці да горшых вынікаў, то можа быць абсалютна непрадказальныя вынікі. Тады яны рашылі дапамагчы Лукашенко, каб потым на яго ціснуць сваімі патрабаваннямі і каб ён был ад іх больш залежны. Спадар Віталь, застаецца літаральна 1 хвіліна эфіра. Апошняе маё пытанне. Эпоха Лукашэнкі, запыталі ў яго, што гэта. Ён адказаў, што гэта вядомая эпоха стабільнасці, міру і справядлівасці. Гэта можа выклікаць у вас злосць, расчараванне ці ўжо папросту смех і больш нічога? Не, ну а што он яшчэ будзе гаварыць? На самой справе гэта, конечно, эпоха рэгрэсу, у пэўным сэнсе дэградацыі, ну і адназначна эпоха, ну, аўтарытарызму, недэмакратычных метадаў знікнення людзей, і апошні час, і часам хвалямі эта эпоха была тэрору. Так што, ну, няма ніякіх прычынаў зліцца, мы ведаем ўжо абсалютна зараз зразумела, як войдзе эпоха Лукашэнкі ў гісторыі, прытым нават не нават калі адразу дэмакратычныя сілы перамогуць, а ў любым выпадку праз 3, 5, 10 гадоў, калі будуць пісацца гэтыя падручнікі гісторыі, Лукашенко адназначна будзе ацэнены ў іх негатыўна. Ён усё зрабіў сам дзеля гэтага. І хваліцца няма чым, бацькі нацыі не атрымалася. Дзякую вам за гэтую размову. Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік, быў з намі на сувязі. На гэтым, спадарства, ставім кропку. Такім быў гэты тыдзень. Дзякую, што вы яго правялі з Белсатам. Нашы журналісты працуюць, каб вы маглі мець інфармацыю па-беларуску і без цэнзуры. Напрыканцы песня под назвай «Иерусалим. Мой дом» со словамі «Выратуй мяне, не пакідай мяне», якая ўжо прагучала ў нашым матэрыяле на пачатку выдання з Варшавы. Ды агулам ужо стала усесветным хітом і гімнам пандэміі каранавіруса, але цяпер усё часцей гучыць у Беларусі і мае свае рэкорды. Сёння пад гэтую мелодыю танчылі каля 300 асобаў з 45 раёнаў сталіцы. Танцавальны флэш-моб аб'ядноўвае беларусаў у цяжкія часы ў надзеі на лепшае. Асаблівасць беларускага танцу ў тым, што яго нязменна танчаць у бел-чырвона-белых строях з нацыянальнымі сцягамі і сцягамі раёнаў, стужкамі ды парасонамі. Дзякуй за сёння. Для вас працаваў Сергей Падсасонны і пакідаю гаспадарства ў бел-чырвона-белым настроі. Jerusalema ikhayalami ilondoloze uhambe nami zungangishiye
ungangishilana Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami ilondoloze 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 zungangishilana ilondoloze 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 zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze